эфіры тэлеканала Віцебск выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Нічога лішняга, толькі галоўнае. На працягу бліжэйшай гадзіны падводзім вынікі адыходзячага тыдня. Сёння нядзеля, 20 жніўня. У студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Віцебская вобласць павялічвае тэмпы жніва. Убрана каля 60% плошчаў. Больш за паўсотню экіпажаў камбайнераў намалацілі па 1000 тонн збожжа. Пачаць уласны бізнес у вёсцы стане прасцей. Урад краіны рыхтуе дакумент, які стымулюе і спросціць дзелавую ініцыятыву на перыферыі. Новы спартыўны комплекс з'явіўся ў Копыскім дзіцячым садку сярэдняй школе. Навучальная установа гатовая да 1 верасня. Па вобласці прыёмку прайшлі 90% школ. Вечныя праблемы жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Пералік работ, уключаных у капітальны рамонт, выклікае пытанні ў гараджан. Тэму вынесуць на парламенцкія слуханні. Палёт нармальны. На базе Віцебскага аэраклуба праходзяць практыку курсанты авіяцыйнага факультэта ваеннай акадэміі. Уборачная на Віцебшчыне перасягнула экватар. Убрана каля 60% плошчаў. Намалочана больш за 600 000 тонн збожжа пры сярэдняй ураджайнасці 32,5 цэнтнера з гектара. Па тэмпах уборкі лідзіруюць аграрыі Бешанковіцкага, Чашніцкага і Глыбоцкага раёнаў. Тут работы вядуць ужо на апошняй трэці хлебных палеткаў. Спіс лідараў на жніве папоўнілі і сенінскія хлебаробы, якія ўбралі каля 65% плошчаў. Больш за ўсіх на круг збіраюць аграрыі Аршанскага раёна – 47 цэнтнераў. Тут больш за ўсіх і тысячнікаў, амаль палова з 60 па вобласці. Першыя 2- і 3-тысячнікі таксама з Аршаншчыны. Мікалай Захаранка з гаспадаркі Ларынаўка перасягнуў рубеж у 2000 тонн. А сёлетні герой жніва Сергей Грэкаў з філіяла селекцыйна-гібрыднага цэнтра Задняпроўскі адсвяткаваў сваю 3-ю перамогу. На яго рахунку 3000 тонн збожжа. З кожным уборачным днём папаўняюцца рады экіпажаў тысячнікаў. Сёння ў Прыдзьвінскім краі іх больш за 6 десяткаў, у тым ліку і моладзевыя. Палова з іх на Аршаншчыне. Сёлета тут збіраюць 47 цэнтнераў з гектара. І гэта найлепшы паказчык у вобласці. Асобныя палеткі даюць нават па 70-90 цэнтнераў на круг. Што стаіць за гэтымі лічбамі, пацікавілася Інна Кірыенкава. Для старшага камбайнера Сергея Грэкава гэта ўжо 19-я уборачная. Пачынаў жніво на ніве, потым адпрацаваў 10 год на доне, а за штурвалам КЗС Гомсельмаша усяго толькі 5-й сезон. І не было таго года, каб не намалочваў 1000 тонн збожжа. Майстэрства хлебароба высока ацаніла кіраўніцтва вобласці. Ён атрымаў ключы ад новага камбайна, самага магутнага і высокапрадукцыйнага. Лучшие комбайнеры должны работать на лучшей технике. Комбайн, который стоит за вашей спиной, повернитесь к нему, обратите внимание, это лучшая мировая машина. Самый мощный, самый высокопроизводительный комбайн. В прошлом был похуже урожай, 1800. Всегда там за 1000. На Ниве даже на младшую 700. Если этот 150 тонн, 170, то этот будет 300-400 в день. Сёлета ў Задняпроўскім, які ўваходзіць у склад аршанскай інтэгрыраванай структуры, на палетках паспеў добры ўраджай збожжавых. Больш за 40% плошчаў ужо убралі. Средний вид на урожай 55-60. Может быть, снижение произойдет за счет бобовых культур, но ниже 50 мы не получим в этом году. Так что процент обеспеченности очень хороший, где-то процент на 30 будет больше, чем в прошлом году. У рэгіёне, які лічыцца жытніцай Віцебскай вобласці, сёлета атрымліваюць самую высокую ўраджайнасць збожжавых, звыш 40 цэнтнераў з гектара. Штогод тут прыбаўляюць па намалоту. І атрымаць 200 000 тонн збожжа для аршанскіх хлебаробаў – гэта рэаліі заўтрашняга дня, зазначыў кіраўнік вобласці Мікалай Шарснёў. Наш подход следующий. Да, за 1 год все сделать невозможно. Но определять лучшие земли и максимально технологично выполнять весь спектр работ, чтобы получить максимум возможного. Сегодня у нас это получается, благодаря вам и благодаря нашей совместной работе. Строгае выкананне тэхналогій апрацоўкі глебы і вырошчвання збожжавых культур, выкарыстанне на палетках высокапрадукцыйнай тэхнікі. Усё гэта памножанае на майстэрства хлебаробаў і дае станоўчы эффект. И основное то, что мы, в принципе, начали технологию выполнять. Вот это и является тоже основным из отделов сегодняшнего результата, сегодняшней урожайности. Мы ее просто начали выполнять.
Вот, поэтому вот 3 таких основных слагаемых: сроки, качество и, значит, выполнение данной технологии. Намалаціць не одну, а 3-5 тысяч тонн збожжа зараз стане магчымым для Сергея Грэкава на новай тэхніцы. Шырыня жаткі 12 метраў, амаль удвая большая, а прадукцыйнасць такого камбайна утрая перавышае прадукцыйнасць айчыннага. Машина комфортная, все очень удобно, обзор хороший. Узяўшыся за штурвал, пераможца тысячнік адразу апрабіраваў новую машыну. А яго памочнік Олег Сушкевіч ужо ў статусе старшага камбайнера будзе пакараць новыя вышыні на айчынным КЗС. Інна Кірыенкова, Ян Пчэльнікаў, навіны Аршанскі раён. І новая машына не падвяла. Літаральна за тыдзень Сергей Грэкаў намалаціў яшчэ 2000 тонн збожжа і стаў першым у вобласці камбайнерам трохтысячнікам. З перамогай яго зноў віншавалі ў поле. У хлебаробаў зараз гарачая пара. І добрая надзейная тэхніка – лепшы памочнік. Хорошая машина. Ну вот за 3,5 дня намолотил 1000. Рано устаешь, чтобы обслужить комбайн, надо 2-3 часа, чтобы почистить, чтобы не было, чтобы просмотреть, чтобы не было поломок. На земле надо работать. Не будешь работать, не будет хлеба. Своечасовая уборка хлебных палёў дазволіць якасна правесці сельскагаспадарчыя работы з захаваннем усіх тэхналагічных працэсаў і збалансаваць структуры пасяўных плошчаў. Такую думку выказаў старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў падчас рабочай паездкі ў гаспадаркі вобласці. Зараз ва ўсіх раёнах актыўна ідзе такая работа. Адразу за камбайнамі ў полі працуюць прэс-падборшчыкі. Пры неабходнасці аграрыя гатовыя перайсці на кругласутачны рэжым прэсавання саломы. Зерновые убрать – это полдела. Дальше нужно весь комплекс работ выполнить, убрать зерновые, вовремя посеять озимое и заложить урожай следующего года. Так вот, если мы убираем на сегодняшний день зерновые, определенный объем гектаров, то всего лишь треть с этого объема гектаров мы убираем солому. Поэтому принято решение круглосуточно запустить прессование. А для этого нам нужны снова кадры рабочие. И принято опять же решение, чтобы вот именно эти кадры были городские. Здесь не настолько сложная операция, но когда мы спрессуем солому и вовремя ее уберем и освободим поля, естественно, мы подойдем к той структуре посевных площадей и качеству проведения работ, о чем говорит нам президент. Стараемся, что убирать сразу вслед за комбайнами, особенно там, где были подсеяны под озимыми клевера. В первую очередь начали с этих полей, площадей, и следом это все убрали, скрутили и свезли. Если подсев травы, это просто необходимо, чтобы травы сохранить. Ну и в дальнейшем, что солома более качественная была для подстилки и всего остального, чтобы сохранилось всю зиму до весны. Паралельна са жнівом аграрыі занятыя і нарыхтоўкай кармоў, але якасна нарыхтаваць іх толькі палова справы. Трэба захаваць. А між тым у многіх сельхазарганізацыях так і не адмовіліся ад дзедаўскага метаду закладкі зялёнай масы у бурты. У некаторых гаспадарках такім спосабам зімуюць сакавітыя кармы. Маса страчвае карысныя ўласцівасці, гніе і становіцца для жывёлы пагрозай. Ужо ў 2018 годзе аграрыі павінны пазбавіцца ад буртоў. Такую задачу паставіў кіраўнік краіны падчас рэспубліканскай селектарнай нарады па пытаннях уборкі ўраджаю. На змену неэфектыўнаму метаду захоўвання павінны прыйсці тыповыя сховішчы. Смак лугавых траў нават у разгары зімы. Зялёныя кансервы для кароў нарыхтоўваюць на ўгоддзе гаспадаркі Ліпаўцы Віцебскага района. Прэс-падборшчык запячатвае ў полімерную плёнку сенаж. 7 слаёў надзейна абараняе корм ад знешняга ўздзеяння. В 2-3 раза качество корма выше, лучше, и энергетическая способность его однозначно больше. Этот корм – это лакомство для скота. У плёнцы ў паўночным рэгіёне захоўваецца 15% кармоў. У лізінг набыты 49 прэс-падборшчыкаў. Патрэбна яшчэ. Тэхналогія не станных, але сябе апраўдвае надбаўкамі па мясе і малаку.
Правілы добрага корму на выдатна ведаюць і ў агракамбінаце імя Сельніцкага. Траншеі для захоўвання зялёнай масы абсталяваны па тэхналогіі. Па тэхналогіі ідзе і іх напаўнення. Размяркоўваюць наш раўнамерным пластом і абавязкова трамбуюць. На запаўненне траншеі ў аграрыяў толькі 3 дні. Герметычнае сховішча, абароненае ад ападкаў плёнкай, а ад падземных вод жалезабетонам, гарантуе 100% якасць кормов. Хороший корм – это залог успеха и большого молока, продуктивности коров. Вы в этом деле преуспеваете? Ну, учитывая то, сколько мы доим сегодня на корову, я думаю, что мы, наверное, все-таки неплохой ложим корм, потому что 21,2 надой на корову и погоду ожидаем 7500, я думаю, это неплохо. На зіму у Віцебскім рэгіёне нарыхтоўваюць 4 мільёны тонн зялёнай масы, але колькі кармавых адзінак дойдзе да кармушак жывёл, пытанне, адказаць на якое не бярэцца ніхто. Частку зялёнай масы аграрыі захоўваюць па-старому ў буртах. Так, у Новай Дубраве Агра Лёзнінскага раёна забяспечанасць тыповымі сховішчамі складае ўсяго 40%. Бурты в основном ложатся у нас на землю. Соответственно, при вскрытии много перемешивается с землей. Неприспособленное хранилище. Они не настроены на то, чтобы было хорошее качество. Гэтай праблемы занепакоены кіраўнік дзяржавы. Падчас рэспубліканскай селектарнай нарады па пытаннях уборкі ўраджаю Александр Лукашенко паставіў задачы. У 2018 годзе з лексікона беларускіх аграрыяў словы «бурт» и «курган» павінны знікнуць. Недостает в области еще порядка 470 траншей. В текущем году запланировано построить 58. Фактически, по данным, которыми мы располагаем, строится на сегодняшний день 36. И основная масса траншей запланирована к строительству в 2018 году – 354 штуки. Данный объем практически без вливания дополнительных денежных средств, но построить область будет очень тяжело. Сваімі сіламі вырашаюць праблемы ў сельгасфіліяле Вымна. Ужо ў гэтым годзе тут адмовяцца ад закладкі кармоў у бурты. Зараз заканчиваюць будаўніцтва 3 траншей. До уборки кукурузы яны будуць готовыя. Затраты были небольшие, окупаемость будет в районе 2 лет за счет того, что мы сохраним качественное корма. Ну вот вы видите, объект сегодня прекрасно. Тут остались только побелка, и в принципе уже объект будет готов. Параллельно з нарыхтоўкай кармоў аграрыі убіраюць збожжава і пачалі сеяць азімы рапс. На сёння лічба засеяных плошчаў складае каля 20% ці 10 тысяч гектараў. Віктор Праліш, Ольга Маслоўская і Олег Чарняк. Навіны Віцебскі і Лёзнінскі раёны. Ледзьве не ў кругласутачным рэжыме разам з вяскоўцамі працуюць і спецыялісты прафсаюзных арганізацый в обласці. Яны кантралююць пытанні бяспекі працы хлебаробаў, якасць уборкі, харчавання і своечасовую выплату заработнай платы. Прафсаюзныя інспектары падчас рэйдаў у гаспадаркі не толькі выяўляюць праблемныя моманты, а і аператыўна дапамагаюць іх вырашаць. У гэтым упэўніўся наш корэспандэнт Сергей Мисурагин. Инструкция по охране труда для операторов сушилки есть? Гэта стандартнае на першы погляд пытанне з вуснаў галоўнага тэхнічнага інспектара абкама прафсаюзаў Михайла Лапко гучыць як загавор. Выкананне нормы і правіл аховы працы дазваляюць выключыць выпадкі траўматызму падчас уборачнай кампаніі. На зернесушыльны комплекс у Бабінічах паступае ўраджай са ўсіх палёў СВК Альгоўская. Забяспечыць арытмічны прыём зерня новага ўраджаю дазваляе дакладна арганізаваная праца ўсіх спецыялістаў. Значную падтрымку ў стварэнні дастойных сацыяльна-бытавых умоў работнікам оказывают и мясцовые профсоюзные организации. Мы смотрим, насколько организованы социально-бытовые условия, то есть это и организация питания, мы смотрим наличие спецодежды. То, что касается наличия средств индивидуальной защиты, это и те же самые и огнетушители, и аптечки, и кондиционерами мы занимались. Конечно же, мы никак не можем остаться в стороне от поощрения людей. Для механизатора Андрея Носкова это уже 12-я уборочная кампания. Вопыт на запасе у велізарны. Працуе один, без помощника. Технику трымае ў бездакорным стане. Проверку проходит не ў першы раз и заўсёды на выдатна. Замечаний нет по данным комбайнам, потому как накануне и аптечки обновили, и огнетушители перезарядили. Питьевая вода в кабине, полностью спецодежда. По-народному тапки, шлепки не используют. Поэтому вообще вопросов к таким механизаторам, комбайнерам просто нет.
Сёлета спецыялісты СВК «Ольхоўская» маюць неблагія віды на ўраджай, пакуль убрана 45% збожжавага кліна, і ўраджайнасць вышэй за міналагоднюю. Урожайность больше, чем в прошлом году. Есть у нас поля, зимы тритикали, где дал даже 86 центнеров на гектар урожайности, 70 есть поля, где дают. Но есть, конечно, и 50. На круг где-то, я думаю, что за 60. Моніторинг і праверкі сельгаспрадпрыемстваў в области прафсаюзнымі інспектарамі працягнуцца до 25 жніўня. Менавіта ў гэтыя тэрміны ў Ольхоўскім плануюць завершыць уборачную страду. Сергей Мсурагін, Александр Рындзін. Навіны, Віцебскі раён. Жніво ў разгары, а аграрыі ўжо заклапочаны ўраджаем будучага года. Добрае насенне – першая умова поспеху. Яго нарыхтоўкай займаецца адзінае ў краіне прадпрыемства «Чашніцкае насенне» і спецыялізаваныя гаспадаркі. Сярод іх адкрытае акцыянернае таварыства «Рудакова», якое сёлета намерана нарыхтаваць да 900 тонн якаснага насення азімай пшаніцы і прыкладна столькі ж яравога ячменю. Працяг тэмы ў матэрыяле Інны Кірыенкавай. Уборачная яшчэ ідзе, а ў гаспадарцы Рудакова, на долю якога прыходзіцца амаль чвэрць усіх аб'ёмаў паставак элітнага насення ў вобласці, паралельна вядзецца яго нарыхтоўка. Зараз паступае з палёў апошняе зерне азімай пшаніцы. Яе уборку завяршаюць. Рудакоўцы з гордасцю заўважаюць, сёлета ўраджайнасць значна вышэйшая за мінулагоднюю – 62 цэнтнеры з гектара. Асобныя палеткі далі нават 80. Абодва гатункі беларускай селекцыі, якія добра зарэкамендавалі сябе ў нашых кліматычных умовах. Первоочередное – это зимостойкость. Зимостойкость, и по не сортовым, скажем так, а семенным качествам это важно масса тысячи, полнота зерна и всхожесть. Всхожесть мы добиваемся 92-96% благодаря своим очистным лініям. Абнадзейваюць сёлета і віды на ўраджай ячменю, да ўборкі якога ўжо прыступілі. Паралельна пачнуць рыхтаваць і яго насенне. А пакуль на сарціроўку паступае зерне пшаніцы. Яно праходзіць дасканалую ачыстку і дапрацоўку да патрэбнага параметру па вільготнасці. Дзякуючы вось гэтай устаноўцы пнеўмасталу удаецца адсарціраваць зерне не толькі па дыяметры і даўжыні, а і па ўдзельнай вазе. Очень важная особенность пневматического стола – это то, что убираются не только мусор и сорняки, но и пыль с руки убирается. То есть рука чистенькая. Это при протравливании это очень важно. У гаспадарцы запэўніваюць, сёлета ўдасца забяспечыць высокую якасць насеннага матэрыялу. Проблема Витебской области в этом году, кроме некоторых хозяйств, конечно, это недобор клейковины. Вот у нас тоже есть маленький дефицит, там 1% буквально не дотягивает. Немножко все-таки тепла не хватило в период вегетации. Но тем не менее, я думаю, что схожесть будет хорошая. Порченного зерна нету вообще. Поэтому я думаю, что мы подготовим качественный семенной материал. Не нарадуются зернем и на чашніцкім прадпрыемстве насення. Смотрите, какое прекрасное зерно. С моим опытом это редкие годы, которые вот такое зерно, что душа радуется. Его хочется в руках держать. Яшчэ з савецкіх часоў тут займаюцца выключна ачысткай і сушкай збожжа. Калі з поля ідзе фураж, значыць у пячах максімальная тэмпература і зерне хутка можна везці ў амбары. Зусім іншы падыход да будучага пасяўнога матэрыялу. Семена, конечно, сушатся в щадящем режиме, не так, как мы делаем фуражное зерно. Это не больше 65-60, значит, температура идет в печах. Значит, чтобы это не перапалить зерно. Усе 5 зернесушыльных комплексаў працуюць кругласутачна. Для кожнай культуры свая лінія ачысткі і сушкі. Прадпрыемства забяспечвае насенным матэрыялам усе чашніцкія гаспадаркі, а таксама сельгасарганізацыі Бешанковіцкага, Сенінскага і суседзяў з Мінскай вобласці. Інна Кірыенкава, Станіслаў Дудзін, навіны, Віцебскі і Чашніцкі раёны. Ва ўрадзе краіны зараз ідзе дапрацоўка дакументаў, закліканых стымуляваць дзелавую ініцыятыву. Размова ідзе аб прэферэнцыях прадпрымальнікам і дзяржструктурам, якія гатовыя весці бізнес у малых гарадах і вёсках. Галоўны тэзіс дакумента – убраць залішнія праверкі і павысіць сацыяльную адказнасць бізнесменаў. Чакаецца, што закон стане стымулам для адкрыцця магазінаў, аб'ектаў бытавога абслугоўвання, прычым з уплатай мінімальных падаткаў. Віктор Праліч пацікавіўся, як працуе бізнес на перыферыі.
Миколай Лебедзю, індывідуальны прадпрымальнік, развівае малы бізнес у Лепелі не першы год. Пачынаў калісьці з магазина будаўнічых матэрыялаў, а не так даўно адкрыў харчовую кропку. Прызнаецца, што пачынаць з нуля бізнес справа нялёгкая. Прычына не столькі ў спецыфіцы прадпрымальніцтва, колькі ў вялікім дакументаабароце. Бизнесу сейчас тяжело, потому что большие налогообложения и тяжело какой-то оборот. Мы выживаем за счет того, что на время летнего сезона к нам приезжают русские, минчане отдыхать, дачи здесь, поэтому покупательская способность увеличится как и в продовольственном магазине, так и в строительных материалах. А во время сезона, осенью, зимой нам очень тяжело даже заработать на налоги, чтобы платить налоги. Не говоря о зарплатах продавцам, они снижены у нас. Новы заканадаўчы документ якраз і прадугледжвае стымуляванне развіцця прадпрымальніцтва ў невялікіх населеных пунктах. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю сёння падрыхтавала новы механізм адкрыцця сваёй справы, які па сутнасці лібералізуе бізнес у краіне. У вёсках і аграгарадках з насельніцтвам да 2000 чалавек ІП павінны будуць плаціць падатак роўны адной базавай велічыні – 23 рублі за месяц. Акрамя таго, документ прадугледжвае мінімізаваць адміністрацыйнае ўмяшальніцтва, спрасціць патрабаванні і скараціць колькасць праверак з боку пажарных і санітарных службаў. А гэта даволі важкі аргумент пры вядзенні бізнесу. Из торговых объектов у нас на территории сельсовета только два магазина. Магазин промышленных товаров и магазин продовольственных товаров. Новый указ, который, как вы говорите, возможно, он скоро вступит в силу, он очень даже кстати, потому что тот выбор, тот ассортимент товаров, который на данный момент в нашем магазине, конечно, хотел бы быть пошире, получше, побольше. Это все в интересах населения. И если к нам сюда в городок придут люди, которые будут заниматься торговлей, у которых будет, это, во-первых, создаст конкуренцию. А здоровая конкуренция – это всегда только положительно. Колькасць магазинаў у вёсках скарачаецца. У многіх населеных пунктах пра багаты асартымент беларускіх тавараў нават не здагадваюцца. Прыходзіцца задавольвацца тым, што ёсць. Магазин, правда, один у нас. Ну, не всегда есть, что хочется. Ну, кафе у нас тоже нет. Ну, хотелось бы, чтобы и кафе было, чтобы как-то и для детей более развлекательнее что-то было. Как бы... Ну, а так вроде бы все устраивает. Развіццё малога прадпрымальніцтва на вёсцы – гэта і здаровая канкурэнцыя, і новыя працоўныя месцы. Пакет дакументаў па стымуляванні дзелавой ініцыятывы будзе дапрацаваны да 1 кастрычніка бягучага года. Віктор Праліч, Леонид Табола, навіны Лепельскі і Чашніцкі раёны. Адразу два будынкі дарэвалюцыйнай забудовы прададзеныя з аўкцыёнаў у Віцебску. Абодва яны выстаўляліся на таргі ў 10-й раз з паніжэннем першапачатковага кошту на 80%. Найбольшую цікавасць у пакупнікоў выклікаў двухпавярховы будынак непадалёк ад парка пераможцаў у самым цэнтры Віцебска. Гісторыка-культурная каштоўнасць, частка забудовы вуліцы Калініна. На яго прэтэндавалі адразу 5 патэнцыйных уласнікаў. Таргі спыніліся на 11-м кроку. Аб'ект выкупілі за 113 тысяч рублёў. Пераможца аўкцыёну плануе размясціць тут офіс турыстычнай кампаніі. Другое жыццё ў хуткім часе чакае і знакаміты клуб лётчыкаў, дом па праспекце Чарняховскага. На объект, расположенный по адресу Черняховка, 23, было подано только одно заявление. И в соответствии с законодательством аукцион был признан несостоявшимся, а участник, подавший заявление, согласился приобрести данный объект по цене, увеличенной на 5%. Цена продажи составила 78 тысяч рублей. Вот эти вот два объекта, о которых мы говорим, значит, они куплены тоже субъектами Хозяйственной Республики Беларусь. Одно будет использоваться предположительно под административно-офисные помещения, второй для размещения туристической фирмы. Усяго з пачатку года фонд Віцебска абалмаёмасць прадаў праз аўкцыёны 41 аб'ект на агульную суму больш за 480 тысяч рублёў. Прычым 27 аб'ектаў рэалізавалі за одну базавую велічыню. Больш за 23 тысячы незарэгістраваных аб'ектаў маёмасці, якія знаходзяцца ў дзяржуласнасці, налічваецца на тэрыторыі Віцебскай вобласці. У асноўным гэта жылыя памяшканні, якія не прыватызавалі грамадзяне. Нямала і вытворчых незарэгістраваных памяшканняў у сельскай гаспадарцы. Іх продаж і здача ў арэнду – дадатковая крыніца паступленняў у мясцовы бюджэт. Але без дакументальнага афармлення зрабіць гэта нельга. На семінары ў Віцебску спецыялісты абмяркоўвалі пытанні аптымізацыі
автоматизации процесса у регистрации нерухомости. Зараз галоўная задача снизить кошт процедуры документального оформления. У минулым годзе Дзяржкамітэт по маёмасці модернизовал процесс техничной инвентаризации нерухомой маёмасці и распрацаваў новое программное забеспячэнне, якое дазволило скоротить часовые затраты на выкананне работ и снизить их кошт до 20%. По поручению правительства составлен трехлетний график работ по оформлению недвижимого имущества. Он предусматривает в себе как указание конкретного объекта, который принадлежит конкретному правообладателю, и в отношении каждого такого конкретного объекта предусмотрен квартал, в который это предприятие должно все-таки этот вопрос решить. Обеспечение системы учета нуждающихся в улучшении жилищных условий, создание общереспубликанской базы данных, которая содержит информацию обо всем недвижимости, обеспечивает получение информации о том, кто чем владеет в разрезе всей республики, а не отдельных населенных пунктов, как это было ранее. И, соответственно, такой важный момент, как получение льготных кредитов для нуждающихся. То есть, соответственно, банк уже получает информацию о том, кому какая недвижимость приобретена и каким способом он ее приобретал, за счет льготных кредитов по всей стране или за счет собственных средств. Аптымізуецца і методыка адводу зямельных участкаў, таксама прадугледжаны льготы на аплату работ па іх афармленні. Для змяншэння кошту паслуг па рэгістрацыі маёмасці і зямельных участкаў зніжана рэнтабельнасць арганізацыі дзяржаўнай рэгістрацыі нерухомай маёмасці і землеўпарадкавальных службаў. На этой неделе Президиум Совета Министров рассмотрел проекты прогноза социально-экономического развития бюджета и основные направления денежно-кредитной политики Беларуси на 2018 год. Предполагается, что доходы республиканского бюджета увеличатся на 6,2%. Об этих и других финансовых новостях расскажет ведущий экономист дирекции Белинвестбанка по Витебской области Алина Колокольчикова. Здравствуйте, Алина. Здравствуйте, Ольга. Достижение качественных финансовых показателей, рост экспорта и создание новых рабочих мест – основные целевые параметры экономического развития на 2018 год. В финансовой сфере планируется сохранить достижения текущего года, поддерживать инфляцию на уровне не выше 7% годовых, продолжить снижение ставки рефинансирования и, соответственно, ставок по кредитам, сохранить устойчивость на валютном рынке страны. Исполнение планов – дело будущего, а вот итоги июля уже подведены. Вместе со снижением ставки рефинансирования в Беларуси отмечается и уменьшение процентных ставок по рублевым депозитам населения. Средняя ставка по вкладам, привлекаемым на срок свыше 1 года, опустилась в июле ниже 10%. При размещении вклада на срок менее года ставка по нему не превысит 6% годовых. Несмотря на снижение процентных ставок, хранение денежных средств на банковских счетах остается самой надежной и выгодной возможностью их приумножить. Так, Белинвестбанк предлагает своим клиентам вклады в белорусских рублях и иностранной валюте по максимально выгодным ставкам. При этом мы предоставляем своим клиентам возможность воспользоваться частью вклада или пополнить его в течение всего периода нахождения средств в банке. А теперь о курсах валют. По итогам текущей недели американский доллар и европейская валюта ослабили свои позиции по отношению к белорусскому рублю, несмотря на незначительный прирост в ходе пятничных торгов. Курс доллара на сегодня составил 1 рубль 94 копейки. Европейская валюта снизилась до уровня в 2 рубля 28 копеек. Российский рубль, напротив, по итогам недели восстановил свои позиции, достигнув максимального значения с начала месяца в 3 рубля 26 копеек. На этом у меня все. Хороших финансовых новостей и до встречи. Спасибо, Алина. Это итоговая информационная программа «7 дней», и мы продолжаем.
Дзень губернской милиции адзначылі ў Віцебску. Прыдзвінскія праваахоўнікі сёлета святкуюць 99-ю гадавіну з дня заснавання службы. З гэтай нагоды ўрачыстасці прайшлі каля ўпраўлення ўнутраных спраў. Супрацоўнікі міліцыі Віцебскага гарнізона, ветэраны і шматлікія госці ушанавалі памяць праваахоўнікаў, якія загінулі пры выкананні службовага абавязку. 125 імёнаў занесеныя ў кнігу гонару і ўвекавечаныя на мемарыяльным комплексе. Маладыя міліцыянеры ў гэты дзень прынялі прысягу, а их опытные коллеги атрымали узнагароды и чарговые звания. На сегодняшний день задачи, которые стоят перед Витебской милицией, выполняются на достаточно высоком уровне. Есть в органах внутренних дел такой показатель, как доверие, абсолютное доверие граждан действиям сотрудников милиции. На сегодняшний день Витебской милиции доверяет самое наибольшее количество граждан в Республике Беларусь. Это дорого стоит и говорит о том, что мы выполняем свои задачи на достаточно высоком уровне. Для военнослужащих, так скажем, присяга – это в первую очередь как праздник. Очень важное, очень знаменательное событие. Завяршылася свята ўрачыстым маршам. Дзень губернскай міліцыі адзначылі па ўсёй вобласці. Дарэчы, стваральнік мемарыяльнага комплексу супрацоўнікам, загінуўшым пры выкананні службовага абавязку, скульптар Азат Тарасян падчас урачыстасцяў узнагароджаны нагрудным знакам Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі за садзейнічанне. Буйную партию марихуаны конфисковали праваахоўнікі ў Полацку. Спачатку у аўтамабілі 24-гадовага жыхара Новополацка ў тайніку пад рулём знайшлі 30 грамаў рэчыва. А затым у ходзе аператыўных мерапрыемстваў у кватэры 31-гадовага палачаніна адшукалі яшчэ больш за кілаграм 300 грамаў высушанай марихуаны. Узбуджана крымінальная справа. З пачатку лета на тэрыторыі вобласці праходзіць спецыяльная аперацыя МАК. Намаганні праваахоўнікаў накіраваныя на тое, каб вывести з абароту максимальную колькость раслин, что утрымліваюць наркотик. Нами уже изъято 52 килограмма наркосодержащего сырья. Это второй результат в республике. За выращивание наркосодержащих культур усмотрена административная ответственность. Штраф до 20 базовых величин. Плюс очень тонкая грань между административным правонарушением и между преступлением. Сорванное растение, даже если оно не будет высушенным и будет храниться хозяйкой либо хозяином, уже будет рассматриваться как преступление, предусмотренное статьей 328 Уголовного кодекса Республики Беларусь. Это хранение наркотических веществ. Усяго з пачатку года за вырошчванне канопляў і маку праваахоўнікі вобласці прыцягнулі да адміністрацыйнай адказнасці больш за 350 чалавек. Узбуджана звыш 300 крымінальных спраў у сферы незаконнага абароту наркотыкаў. Апошнія 2 гады колькасць выяўленых злачынстваў вырасла. Ананімныя ДНК-экспертызы па ўстанаўленні спрэчнага бацькоўства пачалі рабіць віцебскія эксперты. Наша вобласць стала трэцяй у Беларусі, дзе праводзяць такія даследаванні. Увогуле генетычныя экспертызы ў Віцебску робяць з 2014 года. Аднак дагэтуль для іх неабходным было азначэнне суда або заява і абавязковая прысутнасць абодвух бацькоў і дзіця. Пры гэтым матэрыялы для даследавання адбіралі непасрэдна ў лабараторыі. Цяпер зрабіць гэта можна ў хатніх умовах. Журналістам на брыфінгу прадэманстравалі алгарытм дзеянняў. А заказаць ДНК-экспертызу можна ананімна, без прад'яўлення ўсіх дакументаў. Зрабіць гэта можа нават трэцяя асоба. Прысутнасць удзельнікаў экспертызы не абавязковая. Официальные экспертизы проводятся либо по определению суда, либо в добровольном порядке на договорной основе. В любом случае приходят все заинтересованные лица, предъявляют паспорта, мы отбираем у них образцы в условиях лаборатории и проводим экспертизу. В течение 30 календарных дней готово заключение эксперта. Либо мы его направляем в суд, либо мы выдаем на руки заявителю. И тогда это все имеет юридическую силу, потому что мы сами видим, у кого отбираем, люди с документами. А при анонимном эта информация только для того, кто написал это заявление и кто отобрал образцы. То есть в суде в любом случае его не признают. Юридической силы в суде эти экспертизы иметь не будут.
С пачатку года ва ўпраўленні Дзяржкамітэта судовых экспертыз выканалі больш за 100 генетычных даследаванняў. Прычым не толькі па ўстанаўленні спрэчнага бацькоўства. Быў выпадак, калі пацвердзіць мацярынства хацела жанчына. Яна падазравала, што ў радзільным доме немаўля маглі выпадкова падмяніць. Аднак ДНК-экспертыза развеяла ўсе падазрэнні. Больш за 110 тысяч вучняў 1 верасня сядуць за парты ў Віцебскай вобласці. А сам абласны цэнтр першым у рэгіёне завяршыў прыёмку устаноў адукацыі да новага навучальнага года. У тройку лідараў увайшлі таксама Віцебскі і Пастаўскі раёны. Рыхтуюцца прыняць дзяцей і ў пасёлку Копы Саршанскага раёна. Менавіта там з'явіўся самы сучасны школьны стадыён у вобласці. З якім настроем дзеці пойдуць у абноўленую школу, даведалася наш карэспандэнт Настасья Броўка. Футбольное поле со штучным покрытием, сучасные волейбольные и баскетбольные пляцоўки. У Копыскім дзіцячым садку сярэдняй школе новый спортивный комплекс под открытым небом. Вучаніца Яна Рамкова апошнія дні летних канікул проводит на стадыёне. Дзяўчынка упэўнена, у новым навучальным годзе физкультура будет яе любимым предметом. Мы предпочитаем футбол, баскетбол. Мы вообще очень спортивные. И спасибо, что построили этот стадион. Мы так его ждали долго. Все с окна наблюдали, как она строилась. И скорее бы уже думали, как начать заниматься на нем. Именно со спортивным уклоном получилась наша школа. Сделано благоустройство территории школы. И выполнена еще у нас монтируется площадка хоккейная, которая будет разборная. До навучального года готовы. Закуплены не только новый спортивный инвентар. Сучасное абсталяванне з'явілася і ў камп'ютарным класе. На працягу минулого года дети удзельнічалі ў экалагічным праекце і атрымалі грант. Так, дзякуючы іх актыўнасці, у школе цяпер ёсць і своя интерактивная дошка. Мы получили вот такое замечательное оборудование, интерактивную доску, новые компьютеры, многофункциональное оборудование. Мы, конечно, очень довольны. В образовательном процессе это просто сейчас по современным стандартам необходимость. Новый учебный год мы начнем в новом ракурсе. До сустрэчы з хлопчыкамі і дзяўчынкамі падрыхтаваліся ў корпусе дзіцячага садка. Тут грунтоўна абнавілі будынак, рознакаляровы фасад і дах, новыя прыгожыя пакоі. Детский сад доставлено новое игровое оборудование, новые навесы, также оборудованная площадка по правилам дорожного движения, что, естественно, с раннего возраста детей нужно обучать безопасности жизни. Сучасное абсталяванне і новые тэхналогіі. Да непазнавальнасці зменіцца і сярэдняя школа номер 1 у Дуброўні. Зараз праца па аб'екце ў самым разгары. Ідзе капітальны рамонт з мадэрнізацыяй. За школьныя парты ў новым навучальным годзе тут сядуць больш за 600 вучняў. Средняя школа номер 1 в городе Дубровна, она должна стать одним из образцов так называемой школы будущего. Там будет современное оборудование сегодня, полностью закуплена мебель. То есть эта школа будет не только соответствовать по материально-технической базе, но и по новым средствам обучения. У Віцебскай вобласці да новага навучальнага года падрыхтавана больш за 360 школ і каля 580 дзіцячых садкоў. Іх прыёмка стартавала на мінулым тыдні і павінна завяршыцца до канца жніўня. 90% навучальных устаноў вобласці экзамен гатоўнасці ўжо прайшлі. Настасья Броўка, Станіслаў Дудзін, Александр Рындзін. Навіны, Аршанскі раён. З новага навучальнага года рыхтаваць пчаляроў на прафесійнай аснове будуць у гарадоцкім аграрна-тэхнічным каледжы. Тут адкрылі пчала-цэнтр і з 1 верасня будуць праводзіць факультатыўныя заняткі для ўсіх жадаючых. Як гэта будзе адбывацца на практыцы, пацікавіліся нашы карэспандэнты. Василь Никитин – потомный пчаляр. Больше за 30 годов занимается своей любимой справой. Долгий час выкладаў тэхнічныя дысцыпліны ў гарадоцкім каледжы. І калі гаворка зайшла пра тое, каб наладзіць працэс навучання пчалярству на прафесійнай аснове, лепшай кандыдатуры не знайшлі. Тым больш, што вопыту Василю Радзівоновичу не займаць. Под яго апеку і перадалі пчальнік. Каждая пчела чувствует настроение пчеловода. Если пчеловод доброй душой, с любовью идет к пчелам, пчела его поймет, и она его не кусает. Зараз тут налічваецца больш за 30 пчаліных сем'яў. Закупілі племянных пчаламатак. На правах гаспадара Василь Радзівонович збіраецца выкарыстоўваць бязроевую тэхналогію, якая дазволіць забяспечыць рэнтабельнасць пчальніка.
мы можем увеличить производство продукции различной. У нас есть рекомендации по их правильному использованию, увеличить спрос на эту продукцию через буфет, имеющий колледжи, и питание учащихся тоже с использованием пчелопродукции. Здаровае харчаванне – такая ідэя стварэння пчалацэнтра пры каледжы. Васіль Радзівонович ахвотна дэманструе прадукты пчалярства, якія збіраецца вырабляць разам са сваімі навучэнцамі. З дапамогай сваіх калег, прадстаўнікоў грамадскага таварыства пчаляроў, Васіль Нікітін будзе рыхтаваць пчаляроў на прафесійнай аснове. Жадаючыя ёсць. Тым больш, што сярод навучэнцаў каледжа немало тых, у каго бацькі займаюцца пчалярствам. 1 сентября предусмотрены учебные улья, где учащиеся на дополнительных занятиях, они будут все-таки тренироваться, пробовать сами, но, естественно, не работать с настоящими пока пчелами. Ну, в дальнейшем, конечно, они будут уже работать непосредственно на действующей пасеке. Если расширить общественные пасеки, они будут приносить доход государству, то вполне вероятно, что мы можем предоставить и обучать на рабочую профессию пчеловода в перспективе. Між тым, Васіль Нікітін уже зараз прыкідвае, якія вуллі адвесці пад вучэбныя мэты. Яго выхаванцы павінны будуць самастойна даглядаць за пчоламі і вучыцца азам пчалярскай прафесіі. Інна Кіріенкова, Станіслаў Дудзін, Навіны Гарадок. Жыхары дома нумар 17А на праспекце Чарняхоўскага ў Віцебску даўно просяць уцяпліць фасад свайго старога дома. Але атрымаць дапамогу ад камунальнікаў будзе складана. Капітальнага рамонту, апошняя ў раённым спісе на мадэрнізацыю 5павярхоўка, так і не дачакалася. А ў 2015-м з праектна-каштарыснай дакументацыі на паляпшэнне жыллёвых умоў уцяпленне фасадаў выключылі. Сёння за бюджэтныя сродкі гарадскі жрэд гатовы правесці цеплавую реабилитацию домов только с повышенным узроўнем вільготнасці и промерзанием кватэр. Як вырашаецца праблема, высвятляў Артур Смалякоў. Некалькі гадоў таму ў рамках планавага капітальнага рамонту ў суседніх 5павярхоўках-блізнятах спраўна праводзілі цеплавую мадэрнізацыю. Сваёй чаргі чакаў і апошні ў спісе дом на Чарняхоўцы. Калі яго час прыйшоў з праектна-каштарыснай дакументацыі на капрамонты жылых будынкаў, уцяплення фасадаў выключылі. Цяпер толькі за свой кошт, а значыць праблемы застаюцца. С другой стороны дома постоянно плесень, под окнами плесень. Мы срываем обои, снова клеим, убираем эту плесень. В квартире температура, вот батарея, рука моя теплее батареи. Очень холодно. Где-то 18-17 градусов, 16 градусов. Этот дом очень давно и постоянно мы неоднократно вызывали всякие комиссии только для того, чтобы решился вопрос об утеплении этого дома. Нам обещают и обещают, и обещают, что на какой-то год все это сделают. Ну, делали вот эти дома, здесь и домики стояли, и мусор был. Нет, чтобы заодно все сделать. Мы так считаем, что мы как на отшибе, потому нас, наверное, и не делали. У доме 60-х гадоў пабудовы рамонту пакуль не было. Калі ён адбудзецца, уцяпляць сцены не будуць. Гэта значыць, што ўжо праз некалькі месяцаў жыхарам зноў прыйдзецца хадзіць па кватэрах у зімовай вопратцы. Камунальнікі лічаць, людзям, якія гадамі адлічвалі грошы на капітальны рамонт, проста не пашанцавала. Зрэшты, цяпер яны маюць права заняцца уцяпленнем самі, але ўжо за свой кошт. К сожалению, вот с 2016 года мы уже не можем заниматься этими видами работ. Вот. Возможно, только устранение промерзаемости, продуваемости отдельных участков фасадов. На сегодняшний день для того, чтобы провести тепловую реабилитацию наружных стен, нужна разработка проектно-сметной документации. И нужно, естественно, финансирование. К сожалению, работы требуют значительных затрат, и население пока не готово оплачивать эти работы. А вось жыхарам дома нумар 11 пашанцавала болей. Тое, што ў кватэрах сёння цёпла і суха, вынік капітальнага рамонту 2013. Было холодно. Потом вот жред города Витебска мы писали неоднократно. Жильцы, я знаю, собирались коллективное обращение. Утеплили нам дом, и стало лучше, гораздо лучше. Тепло стало, летом не так жарко, потому что прогревалось и летом у нас. Мы замерзали, спали одевши. Как наши стены утеплили, проблем никаких нет. Мы сейчас хорошо, нормально сделано утепление. А так мы пропадали вообще, понимаете, доходила плесень до зала.
Задаволены праведзенай працай і камунальнікі, якія атрымалі не толькі падзяку жыхароў, а і значны эканамічны эффект. Дом, где проведена тепловая модернизация, проведено утепление наружных стен. Значит, тепловое потребление вот за зимний период 2016-2017 года по этому дому составил 363,3 калории. В то же время аналогичный дом по Черняховского 17А теплопотребление составило 432,3 гигакалории. То есть дом, который подлежал модернизации, экономия тепловой энергии составила 68,5 гигакалорий. Это где-то в деньгах 6600 рублей. Амаль 7 тысяч рублёў рэальная эканомія толькі з адной пяціпавярхоўкі. Жыхары менш плацяць за ацяпленне, і дзяржава, якая субсідзіруе 90% кошту паслугі, таксама скарачае выдаткі. Калі падлічыць, што ў цеплавой мадэрнізацыі сёння маюць патрэбу 2/3 жылых дамоў па ўсёй краіне, лік можа ісці на мільярды. Уцепляць дамы за бюджэтныя сродкі, як было раней, немагчыма. Большасць кватэр прыватызаваны, і справа ўласніка клапаціцца пра сваё жыллё. Аднак усе уладальнікі і арандатары кватэр штомесяц адлічваюць сродкі на капрамонт. Чаму б не дазволіць накіроўваць гэтыя сумы і на цеплавую мадэрнізацыю дамоў, каб у выйгрышы засталіся ўсе. Зусім хутка гэтае пытанне абмяркуюць на парламенцкіх слуханнях па праблемах жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Артур Смаляков, Дмітрий Котаў і Александр Рындзін. Навіны Віцебск. Капітальны рамонт дамоў справа камунальнікаў, а вось за небяспечныя дзіцячыя пляцоўкі адкажа Зелянгаз. Супрацоўнікі Віцебскай прокуратуры праверылі тэхнічны стан дзіцячых атракцыёнаў у спальных мікрараёнах абласнога цэнтра. Маніторынг выявіў шмат парушэнняў. Як аказалася, прадпрыемства Зелянгаз, на балансе якога знаходзяцца дзіцячыя пляцоўкі, не займалася рамонтам і не рабіла дэмантаж старога абсталявання. Большая частка атракцыёнаў мела сколы і разламаныя элементы. Адміністрацыя Зелянгаса атрымала прадпісанне аб неадкладнай ліквідацыі парушэнняў, аднак ніякіх мер прынята не было. Гэта і стала прычынай няшчаснага выпадку. Двухгадовая дзяўчынка упала з небяспечнай дзіцячай горкі і атрымала траўму. В рамках контроля за исполнением вынесенного акта прокурорского реагирования были выявлены, что предписание не исполнено. В результате чего прокуратурой города Витебска было вынесено представление в адрес Витебского городского исполнительного комитета, по результатам рассмотрения которого главному инженеру государственного предприятия «Селенхоз» объявлен выговор за неисполнение акта прокурорского надзора, а именно предписание, вынесенного прокуратурой города. Директор государственного предприятия «Селенхоз» привлечен к административной ответственности, ему наложено взыскание в виде штрафа. Прокуратура города Витебска в дальнейшем будет проходить на постоянной основе рейдовые мероприятия, направленные на соблюдение законодательства, направленные на обеспечение безопасности детей. Вопрос находится на постоянном контроле прокуратуры города. В случае выявления подобного ряда нарушений будут приняты незамедлительные меры прокурорского реагирования. Усяго праверылі каля 20 дзіцячых пляцовак Віцебска. Палова з іх знаходзіцца ў дрэнным стане і небяспечныя для дзяцей. Прокуратура падрыхтавала прадпісанне на імя старшыні гарвыканкама з патрабаваннем прыцягнуць вінаватых да дысцыплінарнай адказнасці. Як сфарміраваць у людзей звычку да здаровага харчавання? Гэтае пытанне абмеркавалі ў Віцебску медыкі і вытворцы харчовай прадукцыі. 18 жніўня па ўсёй Беларусі прайшоў адзіны дзень здароўя, прысвечаны гэтай тэме. Спецыялісты нагадваюць, правільнае харчаванне – неад'емная частка здаровага ладу жыцця. Яно павінна быць рацыянальным, збалансаваным, адпавядаць узросту і рухальнай актыўнасці. Культура здаровага харчавання закладваецца ў сям'і і фарміруецца з самага ранняга дзяцінства. Таму да абмеркавання падключыліся ўрачы-педыятры. Вытворцы харчовай прадукцыі ў сваю чаргу прадставілі даволі шырокую лінейку здаровых тавараў. Мы должны получать полноценные белки, полноценные жиры, углеводы, а не в виде уже все время глубоко переработанных продуктов. То есть, соблюдая вот эти принципы разумного, безопасного питания, организм человека будет функционировать
долго, без возникновения тех или иных функциональных отклонений. Мы понимаем, что если питание неправильно, вначале в организме возникает функциональное отклонение, изменение которое потом переходит в заболевание. Любая молочная продукция, она подходит под категорию правильного питания. При производстве нашей молочной продукции мы не используем ни консервантов, ни ароматизаторов, ни всяческих вкусовых добавок. Используется только высококачественное натуральное сырье, цельное молоко, полученное из хозяйств Витебской области. Больш за трэць насельніцтва Віцебскай вобласці пакутаюць ад залішняй вагі і захворвання ў страўніка. І гэта таксама наступствы няправільнага харчавання. Пытанне актуальнае. Вялікае значэнне правільнаму харчаванню адводзіць нацыянальная праграма «Здароўе народа» і дэмаграфічная бяспека Рэспублікі Беларусь. Напрыклад, яна прадугледжвае комплекс мер па зніжэнні ўжывання солі і раслінных тлушчоў. А вось каму проста неабходна правільна харчавацца, каб трымаць сябе ў форме і паказваць высокія вынікі, гэта нашы спартсмены. Мой калега Сергей Мисурагин завітаў у студыю і гатовы падзяліцца апошнімі спартыўнымі навінамі. Прывітанне, Вольга. Футбол, хоккей, тэквондо и конькобежный спорт. После летнего затишья спортивная афиша снова готова радовать болельщиков. У футбольном розыгрыше идет битва за чемпионство. Хутко завершится хоккейный кубок и почнется регулярный чемпионат. Шчыльный график выступлений чакае адзінаборцаў и представников іншых видов спорту. А зараз аб усім по парадку. Пачну з футбольнага розыгрышу. Тут барацьба ідзе на ўсіх паверхах турнірнай табліцы. Віцебляне ударна правялі пачатак другога круга розыгрышу. На іх рахунку 7 балаў, і гэта дазволіла беласінім узняцца на 5-й радок турнірнай табліцы. У суботу 26 жніўня віцеблян чакае сустрэча са сваім прамым канкурэнтам у спрэчцы за 4-е месца. Гродзенскі Нёма напярэджвае нашых землякоў на 1 ачко. І гэта пасля таго, як у першым крузе каманда абласнога цэнтра ушчэнт разграміла саперніка з лікам 4-1. Зразумела, што госці зробяць адпаведныя высновы, і матч будзе вельмі упартым. А наваполацкі «Нафтан» напярэдадні чакае матч са сталічнымі крумкачамі. Справы ў саперніка ідуць не лепей, чым у нафтанаўцаў, але пытанне аб вылеце з вышэйшай лігі не стаіць. За тое, што сапернік вельмі няўступлівы, кажа нічыя, якую мінчане здабылі ў Віцебску. Такім чынам, усё ў руках саміх навапалачан. У матчах з роўнымі па сілах сапернікамі трэба абавязкова набіраць ачкі. А зараз некалькі слоў аб хакеі. 24 жніўня наваполацкі «Хімікска» правядзе апошні групавы паядынак на Кубок Беларусі, Кубок Руслана Салея. Сапернікам нашых землякоў будзе Брэст. Як і хакейны клуб Віцебск, навапалачане разглядалі матчы на Кубок як падрыхтоўку да рэгулярнага чэмпіянату, а таму на гэтым турніры зорак з неба не хапаюць. А зараз да іншых тэм. У чацвер 24 жніўня Мінск прыме адкрыты Кубок Рэспублікі Беларусь па канькабежным спорце. Спартсмены Віцебскай вобласці будуць імкнуцца скласці канкурэнцыю на асобных дыстанцыях. У суботу ў Віцебску будзе ладзіцца першынства вобласці па тэквондо у праграме Алімпійскіх дзён моладзі. Звычайна гэта старт прадстаўнікі ўсходніх адзінаборстваў разглядаюць як апошні этап падрыхтоўкі да рэспубліканскіх спаборніцтваў. Перамог на міжнародных стартах добиваюцца не толькі прыдзвінскія спартсмены. На 20-м адкрытым гарадскім конкурсе прафесійнага майстэрства ў Санкт-Петербургу вадзіцелі аўтобусаў прадпрыемства «Віцебскабл Аўтатранс» занялі 3-е месца ў агульнакамандным заліку, прапусціўшы наперад толькі гаспадароў спаборніцтваў. Акрамя гэтага, новапалачанін Артём Быкаў заваяваў першае месца ў хуткасным манеўраванні, а віцяблянін Уладзімір Каторац стаў 3-м у номінацыі «Малады вадзіцель». З прафесіяналам, які кожны дзень перавозіць тысячы жыхароў абласнага цэнтра, сустрэліся нашы карэспандэнты. Юбілейны турнір у Санкт-Петербургу сабраў самы прадстаўнічы састаў удзельнікаў за ўсю гісторыю правядзення спаборніцтваў. Свае навыкі ў фігурным ваджэнні аўтобусаў даўжынёй 12-18 метраў дэманстравалі прадстаўнікі з 10 гарадоў Расіі, а таксама каманды з Віцебска і Мінска. Беларусы пастаянна складаюць канкурэнцыю расійскім калегам, і падрыхтоўка да сёлетняга конкурсу «Правмайстэрства» была адпаведнай. Мы проводим отборочный тур, то есть мы проводим свои соревнования и, соответственно, мы уже видим, какие водители, то есть какой у них уровень подготовки, и формируем команду.
В этом году мы готовились на станции Подкостельце в городе Новополоцке. Была выделена площадка, автобусы, и наши водители готовились к данному конкурсу. Кожны дзень у абласным цэнтры на маршруты выходзіць больш за 120 аўтобусаў. У ліку прафесіяналаў, каму даверана кіраваць грамадскім транспартам, працуе і вадзіцель пешага аўтапарка Віцебска Уладзімір Каторац. За рулём айчыннага МАЗа ён ужо 6 гадоў. Графік работы ў вадзіцеля аўтобуса вельмі спецыфічны і кожны дзень патрабуе поўнай канцэнтрацыі і самааддачы. Мой рабочий день состоит из того, что в 4 утра я встаю и потихоньку начинаю собираться на работу. Потому что каждый день в 5 часов нужно подать автобус на линию. Машин сейчас хватает, машин много, людей тоже немало, пассажиропоток довольно-таки большой. Ну и вот в этом основная такая трудность, что нужно постоянно быть во внимании, постоянно не отвлекаться. В автобусный парк мы принимаем по ряду критериев. Это же у нас классность, это же у нас опыт предыдущей работы в качестве водителей, и не только автобусов, ряда других автомобилей. Это же у нас высокий морально-психологический отбор. Безусловно, каждый водитель проходит сдачу зачета по правилам дорожного движения. У конкурсе професійнага майстэрства Уладзімір прымаў удзел у 3-й раз. Выступаць давялося на чужой тэхніцы, вучыць правілы дарожнага руху Расійскай Федэрацыі і сапернічаць з прафесіяналамі, якія водзяць машыны ў гарадах з мільённым насельніцтвам. У гэтай сітуацыі, лічыць, галоўнае, трэба было справіцца з нервамі. Единственное, конечно, нервы, уметь совладать с нервами, большое дело тоже. Вот, ну и показать себя на что-то способен тоже. Кожны год прадпрыемства Віцебскаблаўтатранс праводзіць абласны конкурс прафесійнага майстэрства і запрашае на яго вадзіцеляў з Санкт-Петербурга. А значыць, у Уладзіміра Каторца ёсць шанс узяць рэванш у расіян. Толькі па беларускіх правілах ваджэння. Сергей Мисурагин, Александр Рындзін. Навіны Віцебск. А тым часам майстэрства пілатавання верталётам асвойваюць пад Віцебскам курсанты авіяцыйнага факультэта Ваеннай акадэміі Рэспублікі Беларусь. Зараз у будучых пілотаў лётная практыка. Праходзіць яна на базе Віцебскага аэраклуба. Нашы карэспандэнты назіралі за палётамі жалезных птушак. Базай падрыхтоўкі курсантаў-авіятараў Віцебскі аэраклуб з'яўляецца больш за 20 гадоў. На лета сюды прыязджаюць тыя, хто абраў спецыяльнасць лётчык верталёта. У іх распараджэнні 4 крылатыя машыны Ми-2. Вывучаныя ў тэорыі прынцыпы кіравання тут адпрацоўваюць на практыцы. За прошлый год все курсанты, которые у нас обучались, сдали экзамен, по-моему, несколько было 8, а так 9-10. Я закончил кадетское училище, и мой преподаватель там был сам вертолетчиком и посоветовал мне прийти в военную академию, поступить и обучаться пилотированию вертолета. Я даже не летал на гражданском самолете никогда до этого. Чувствовал просто и все, что мое. На практыцы 11 курсантаў, навучэнцы 3-го і 2-го курсаў. Для апошніх гэта першыя спробы самастойнага кіравання верталётам. У кожнага свой інструктар, сярод іх ёсць і легенды. Уладзімір Бугаеў, майстар міжнароднага класу па верталётным спорце. Неаднойчы ў складзе зборнай далятаў да прызавых месцаў сусветных спаборніцтваў. Классический спорт – это слалом, развозка грузов, полет на точность, навигация и параллельная развозка грузов, слалом. Сколько вы проводите часов в небе? В год в среднем 150 часов, 150-200. За 10 лет 1100 часов. Лётны дзень курсантаў пачынаецца з інструктажу. У кожнага будучага пілота свая задача. Павел Ліканаў у чарговым палёце павінен правесці паўгадзіны, адпрацаваць манеўр хуткасці. З кожным пад'ёмам у паветра упэўненасці ў дзеяннях усё больш. Налятаць падчас практыкі трэба амаль 40 гадзін. На 15-й першы самастойны вылет. У нас есть традиция, первый самостоятельный вылет. Пришел на СКП, тебя все поздравляют, подкидывают 3 раза и обливают водой. Ну, это такая самая запоминающаяся традиция. Пасля практыкі у курсантаў экзамен, і толькі затым доўгачаканы водпуск. А наступным летам зноў у неба, ужо на баявых Ми-8 і Ми-24. Вольга Шмаргун, Вольга Маслоўская, Ян Пчэльнікаў, навіны, Віцебскі раён. Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Сустрэнемся праз тыдзень на тэлеканале Віцебск. Усяго добрага!